Першая кніга цароў, раздзел 22. І пайшоў Давід адтуль і ўцёк у пячору Адалам. Калі аб гэтым даведаліся браты яго і ўвесь дом бацькі яго, яны пайшлі за ім туды. І сабраліся да яго ўсе тыя, хто цярпеў нястачы і меў даўгі і засмучаныя духам. І ён стаўся іх кіраўніком. І было з ім каля 400 чалавек. І адтуль накіраваўся Давід у Міцпу, што ў Маабе, і сказаў цару Мааба: «Ці маглі б прабываць у вас бацька мой і маці мая, пакуль выявіцца, што хоча Бог зрабіць са мною?» І ён пакінуў іх у цара Мааба. І яны заставаліся ў яго ўвесь час, калі Давід хаваўся ў недасяжным месцы. А прарок Гад раіў Давіду: «Не заставайся ў сховішчы, збярыся і ідзі ў зямлю Юды». І вырашыўшы, Давід прыбыў у лес Гарэт. І пачуў Саул, што выяўлены Давід і людзі, якія былі з ім. А Саул, калі быў у хабе і сядзеў пад дубам на гары, трымаючы дзіду ў руцэ, і калі ўсе паслугачы яго акружалі яго, сказаў паслугачам сваім, што былі з ім: «Слухайце, сыны Беньяміна, сын Ясея дасць таксама і вам усім палі і вінаграднікі, і вас усіх ён зробіць тысячнікамі і сотнікамі, бо вы ўсе пакляліся супраць мяне. І ніхто не перасцярог мяне, што сын мой заключыў саюз з сынам Ясея. Ніхто з вас не спачуваў мне і не паведаміў мне, што сын мой падгаварыў паслугача майго супраць мяне, каб ён рабіў засаду на мяне, як сёння». На гэта адказаў Даэх ідумеец, які быў з паслугачамі Саула: «Я ўбачыў сына Ясея ў Нобе, у Ахімелеха, сына Ахітуба. Ён раіўся з Господам наконт яго і даў яму ежу, але даў яму і меч Галіята, філістынца». Тады цар паслаў паклікаць святара Ахімелеха, сына Ахітуба, і ўвесь дом бацькі яго, значыць святароў, якія былі ў Нобе. Усе яны прыбылі да цара. І сказаў Саул: «Слухай, сын Ахітуба». Ён адказаў: «Вось я, гаспадару мой». І сказаў яму: «Чаму пакляліся вы супраць мяне, ты і сын Ясея, і даў ты яму хлябы і меч, і раіўся наконт яго з Господам, каб ён, знаходзячыся ў засадзе, паўстаў супраць мяне, як гэта адбываецца сёння?» І ў адказ цару сказаў Ахімелех: «І хто з усіх паслугачоў тваіх такі верны, як Давід, і зяць цара, і кіраўнік варты тваёй, і шанаваны ў доме тваім? Ці ж толькі сёння раіўся я наконт яго з Богам? Ніякім чынам. Хай цар не падазрае ў гэтай справе паслугача свайго і ўсю сям'ю бацькі майго, бо паслугачства нічога не ведае ў гэтай справе, ані малога, ані вялікага». Але цар сказаў: «Ты мусіш памерці, Ахімелех, ты і ўвесь дом бацькі твайго». І загадаў цар паслугачам, якія акружалі яго: «Ідзіце і забіце святароў Господа, бо рука іх з Давідам. Ведаючы, што ён уцёк, яны не паведамілі мне». Паслугачы ж цара не хацелі падняць руку сваю на святароў Господа. І сказаў цар Даэгу: «Ты ідзі і удар святароў». І Даэг ідумеец, пайшоўшы, ударыў святароў і знішчыў у той дзень 85 чалавек, апранутых у льняны эфод. А святарскі горад Ноб ударыў ён вастрыём меча, пазабіваў мужчын і жанчын, дзяцей і немаўлят, валоў, аслоў і авечак. Уратаваўся ж толькі адзін сын Ахімелеха, сына Ахітуба, на імя Абіятар, які ўцёк да Давіда, і паведаміў яму, што Саул забіў святароў Господа. І Давід сказаў Абіятару: «Я ведаў ужо тады, калі быў там Даэх ідумеец, што ён напэўна паведаміць аб гэтым Саулу. Я адказчык за ўсе душы дома бацькі твайго. Заставайся са мною, не бойся, бо хто шукае жыцця майго, той шукае і твайго жыцця, і са мною ты будзеш уратаваны».